Навошта ўслаўляеце, паноў? Навошта вам магнатаў пабудовы? Яны пілі вякамі нашу кроў. Вы з мазаля ім лепіце абновы. Навошта вам той здаўся радзівіл? З якой нагоды тут яго малюнкі? Замардаваў ён продкаў да магіл. А вы яму такія падарункі. Усё там збудавана на крыві, з касцей простога люду з клана. Мы вольныя, не трэба нам яны. Жывём мы для сябе, а не для пана. Ніхто на нашай мове не пісаў і не стваралі нам на ёй статутаў. Там бізуном цівун нас лупцаваў, і кожны крок быў складзены з пакутаў. Яны нас не лічылі за людзей, трымалі за прыватную скаціну. Не маем мы гісторыі сваей, вучыць чужыя байкі не павінны. Жывіце і стварайце для сябе, і не пускайце вы сюды ЮНЕСКА, бо конь траянскі цягнем на гарбе, не будзе нам у хаце нашай месца.